За выходные дни на тэрыторыі Брэсцкай области зарэгістравана 6 дорожно-транспортных здарэнняў, у выніку якіх 2 чалавекі загінулі і 7 атрымалі траўмы. На жаль, тыдзень таксама пачаўся з аўтакатастрофы, у выніку якой загінуў чалавек. Трагічным панядзелкам стаў дзень 27 жніўня для аднаго з удзельнікаў дарожна-транспартнага здарэння ў Брэсце. У 7:20 раніцы на скрыжаванні вуліцы Махновича и Варшаўскай шашы сутыкнуліся 3 автомобиля. По предварительной версии, водитель Volkswagen Passat двигался по дороге Варшавское шоссе в направлении 28 июля. В свою очередь, водители автомобилей Volkswagen Golf и Nissan двигались в направлении от улицы Махновича в направлении бульвар Шевченко. Водитель автомобиля Volkswagen Passat совершил столкновение в левую сторону автомобиля Volkswagen Golf. От удара автомобиль Volkswagen Golf отбросило в автомобиль Nissan. Аўтамабіль Volkswagen Golf належаў адной з брэсцкіх аўташкол. За рулем знаходзіўся інструктор. Ён загінуў на месцы здарэння. Вадзіцель Пасата, таксіст, траўм не атрымаў. Аўтамабілем Nissan кіравала жанчына, якая не пацярпела ў многім дзякуючы рамяню бяспекі. Віноўнік ДТЗ зараз устанаўліваецца. Вядома, што на момант здарэння светлафор на скрыжаванні працаваў. Хто з вадзіцеляў праігнараваў чырвонае святло, высветліць следства. Яшчэ одна аўтакатастрофа здарылася 25 жніўня ў 9:30 раніцы ў Пінскім раёне. Яна выклікае асаблівую трывогу у супрацоўнікаў ДАИ. Водитель города Минска, управляя автомобилем Volkswagen Passat, для совершения маневра обгона выезжает на полосу встречного движения, где создает помеху для водителя автомобиля Renault Megane, который движется по своей полосе в соответствии с правилам дорожного движения. Во избежание столкновения с автомобилем Volkswagen Passat, водитель автомобиля Renault Megane выезжает на полосу встречного движения, где допускает лобовое столкновение с грузовиком МАЗ. У выніку сутыкнення 2 чалавекі загінулі на месцы, 2 атрымалі траўмы. Банальны выраз, але менавіта яго няспынна паўтараюць супрацоўнікі ДАИ. Вадзіцелі, будьце уважлівымі і выконвайце правілы дарожнага руху. Людмила Салдина, Юрий Плинда, областные новины, регион.